У сярэдняй школе нумар 11 горада Гомеля падрыхтоўка да новага навучальнага года ідзе поўным ходам. Сёлета вучняў тут будзе больш, чым летась на 24 чалавекі. Гэта літаральна цэлы клас. У першую чаргу ўсіх забяспечылі партамі. Правялі таксама касметычны рэмонт у класах, адрамантавалі раздзявалкі, медпункт, трэнажорны зал. Самым дарагім праектам стала замена аконных блокаў. Мы прадолжылі очень актуальную для нашай школы тэму сахранення цепла і света через замену окон. Старыя аконныя блокі мы заменили на новые стеклопакеты. С марта по июль 2016 года мы заменили 19 окон. Характерно, что после замены окон все работы, сопутствующие по ремонту откосов, по ремонту стен, которые были повреждены при демонтаже старых, выполнили хозспособом, своими силами, и все это за внебюджетные средства. Пазабюджэтныя сродкі ў гомельскіх школах сёння галоўная фінансавая крыніца для падрыхтоўкі да навучальнага года. У цэлым гарадскія сярэднія ўстановы адукацыі зрабілі такім спосабам рамонты на суму каля 4 мільёнаў рублёў. Гэта 40 мільярдаў да дэнамінацыі. Работы праводзяцца самыя розныя, ад касметычных рамонтаў да ўстаноўкі новай тэхнікі. Кожная школа свой фронт работы вызначае самастойна. Галоўнае своечасова і якасна ўсё закончыць. На сегодня практически находимся на завершающей стадии по получению, по выполнению всего комплекса подготовительных работ для того, чтобы получить паспорта готовности. Поставлена задача вот в начале августа по каждому объекту, чтобы была видна уже полностью как бы оценка готовности, и мы, конечно, к этому идем. Па папярэдніх дадзеных, сёлета ў Гомелі будзе прыкладна на 2000 школьнікаў больш, чым было летась. Таму важнай задачай для адукацыі горада стала яшчэ і неабходнасць забяспечыць усіх не толькі месцамі, але і настаўнікамі. Гэтае пытанне да 1 верасня таксама абяцаюць вырашыць. Настасья Кучынская, Сергей Нігеревіч, Міхаіл Рабкоў, Тэлерадыёкампанія Гомель.